Уладзімір Караткевіч, «Калі паміраюць». Выконвае Ніна Майстрова. Калі паміраюць дрэвы, яны павольна падаюць на зямлю. Больш павольна, чым пушок адуванчыка, і застаюцца ляжаць. Калі паміраюць жывёлы, яны засынаюць у ветрабоі або чарнеюць на раллі ўдзьмутым жыватом, а над імі драпежна цягнуцца павольныя аблокі. Калі паміраюць гарады, па анфіладах крочаць рыжыя львы і слізгоча струменьчыкам ртуці змяя па карцінах, што ўпалі ў музеі. Калі паміраюць планеты, застаюцца свінцовыя воды і свісцячыя песні пяскоў у расколінах скал. Калі памірае каханне, але каханне не памірае. Яно вечна застаецца ў грудзях лікуючай тугою слоў, безнадзейным болем і непатольнай пяшчотай, калі нічым не дапаможаш, хаця сэрца аб зоры разбі. Плач дрыяды, рагачы сатанінскай няшчыраю усмешкаю, львом куртатым кроч слізгай самаахвярным змеем або падлай няшчаснай валяйся на ворыве лёсу. Всё дарэмна, няма дапамогі, і смерці няма ў кахання. Чалавек толькі смертны. Але калі дрэвы не помняць, гарады не помняць, не помняць нямыя планеты, сэрца помніць каханне і попелам стаўшы з агню. Аб пушыстым снезе бясконца яно ўспамінае, аб слядах на снезе, аб любых заснежаных веях, аб журботнай усмешцы і аб горкіх, апошніх бязважкіх пацалунках у вочы, запясці і вуснаў ражкі. Скрухай поўная ўспамінае мёртвае сэрца і аб тым, чаго не было і не будзе болей ніколі. Аб агне ачага, аб неабчэпных цёплых дзіцячых далонях, аб жаданні пакласці жыццё за яе і з успоратым горлам прыпаўсці і падохнуць ля ног, уратаваных табой, не забываючы здохнуць, всё помніць і мёртвае сэрца, і кружляе з крыкам перадсмяротнай і ўсё ж бессмяротнай тугі. Над магіламі мёртвых багоў, над журботным спакоем зрынутых дрэў, над жывёламі, кінутымі на раллі, над планетамі мёртвымі і гарадамі, бессмяротную каней, што моліць аб кроплі вады.